Прывітанне! Сёння мы пагаворым пра адзін з самых, мабуть, дынамічных знакаў прыпынку – працяжнік. Задумваліся калі-небудзь, як гэтая рысачка можа дадаць сказу напружэнне, паказаць вынік ці некае рэзкае супрацьпастаўленне. Вось сёння мы і разбяром усе яго сакрэты на аснове параграфа 29 з падручніка для 9 класа. Абяцаю, пасля нашага разбору ўсё стане на свае месцы. Так, што ў нас сёння па плану? Ну, па-першае, крыху асвяжым у памяці коску і двукроп'я, каб потым не блытацца. Потым, самае галоўнае, паглыбімся ў 6 выпадкаў, калі трэба ставіць менавіта працяжнік, далей, вядома ж, практыка. Практыка і яшчэ раз практыка. Праверым сябе, паглядзім, як усё гэта працуе ў рэальных тэкстах і ў канцы збярэм усе веды ў адну простую і зразумелую табліцу. Паехалі! Добра. Перш чым брацца за працяжнік, давайце крыху разагрэемся. Важна разумець, калі працуюць яго суседзі, коска і двукроп'я. Для гэтага выдатна падыдзе практыкаванне 193. Гэта дапаможа нам, так бы мовіць, наладзіць наш унутраны слух на правільную інтанацыю. Вось перад намі некалькі сказаў. Задача, здаецца, простая – расставіць знакі прыпынку. Але ёсць адна парада. Не проста глядзіце на тэкст, а паспрабуйце прагаварыць яго ў голас. Дзе голас інтуітыўна робіць паўзу, дзе хочацца нешта растлумачыць. Вось гэтая інтанацыя і ёсць наш галоўны памочнік. Так, а цяпер час для самастойнай працы. Раю паставіць на паўзу, спакойна падумаць, а потым ужо ўключіць далей і ўсё разам з намі праверыць. Гэта, паверце, самы эфектыўны спосаб ува ўсім разабрацца. Ну што, давайце правяраць. Звярніце ўвагу, тут паўсюль ставіцца двукроп'е. А чаму? Таму што другая частка сказа або тлумачыць прычыну таго, што адбылося ў першай, або, што называецца, раскрывае яе змест. Інтанацыйна гэта гучыць як папярэджанне. Зараз будзе тлумачанне. Мы нібы кажам пры сябе, а менавіта. Размінка прайшла паспяхова. Цяпер пераходзім да галоўнага героя нашай размовы – працяжніка. Ёсць 6 выразных канкрэтных сітуацый, калі патрэбны менавіта ён. Давайце разбіраць іх па чарзе. Вось яны, нашы 6 арыенціраў. Гэта, па сутнасці, уся логіка працяжнікаў у бяззлучнікавых сказах. Зараз мы паглыбімся ў кожны з гэтых пунктаў, каб зразумець, як гэта працуе на жывых прыкладах. Першае правіла. Тут усё проста. Калі паміж часткамі сказа можна ўставіць слова «калі», значыць без вагання ўставім працяжнік. Праверым. Калі сонца паднялося вышэй, то на зямлю сышла гарачыня. Сэнс захаваўся? Так. Значыць, правіла працуе. Першая частка умова, другая – вынік гэтай умовы. Другое правіла – гэта пра прычыну і вынік. Першая частка нам паведамляе пра нейкі факт, а другая паказвае, што з гэтага вынікае. Праверыць сабе можна словам «таму». Заспявае жаўрук, таму вясна адгукаецца ў сердце. Інтанацыя тут такая, ведаеце, рэзкая, выніковая. А вось гэта вельмі цікавы момант, паглядзіце, як працяжнік можа перадаваць і кантраст, і хуткасць. У левым выпадку ён працуе як злучнік «але» ці «а», падкрэслівае супярэчнасць, а ў правым стварае эфект нечаканасці, быццам кадр у кіно рэзка змяняецца. Адчуваеце гэтую дынаміку? Ну і апошняя пара правіл. У першым выпадку працяжнік ставіцца перад абагуняльнымі словамі, падводзячы рысу пад тым, што пералічвалася раней. А ў другім выпадку ён стварае яркую метафору, вобразнае параўнанне. Працяжнік тут, можна сказаць, выконвае ролю мастацкага знака роўнасці. Так, з тэоріяй, здаецца, разабраліся. Але любыя правілы пачынаюць па-сапраўднаму працаваць толькі тады, калі мы прымяняем іх на практыцы. Таму пераходзім да практыкаванняў. Проста паслухайце, як гэта гучыць. Жыццё шліфуе людзей, людзі шліфуюць жыццё. Чуеце, гэты выразны кантраст, гэтае супастаўленне. А другі сказ. Не каліна, плаче маці. Гэта ж вобразнае параўнанне, якое працяжнік робіць вельмі эмацыйным і выразным. І зноў жа, усё вырашае інтанацыя. Наступнае заданне – гэта практыкаванне на, так бы мовіць, моўную элегантнасць. Мы будзем прыбіраць злучнікі, каб думка гучала больш сцісла, больш востра.
Напрыклад, замест доўгага «калі Бог захоча пакараць чалавека, ён задавальняе ўсе яго пажаданні», мы атрымліваем моцнае, амаль афарыстычнае. Бог захоча пакараць чалавека, задаволіць усе яго пажаданні. Розніца ў сіле выказвання велязарная. А вось гэта ўжо заданне з зорачкай з практыкавання 198. Тут трэба быць максімальна ўважлівымі і знакі прыпынку расставіць, і прапушчаныя літары ўставіць. Сапраўдны комплексны тэст нашых ведаў. Зноў жа раю паставіць на паўзу і паспрабаваць зрабіць усё самастойна. Так, давайте праверым. Бачыце, якая тут разнастайнасць? Хочаш быць разумным? Бяры прыклад. Гэта умова, таму працяжнік. Цудаў не бывае, завялая не закрасуе. Гэта прычына, таму двукроп'е. А ў пятым сказе увогуле ідзе пералічэнне, таму паміж часткамі ставіцца коска. Вельмі важна адчуваць вось гэтыя тонкія адрозненні ў сэнсе. Ну што ж, а цяпер сапраўдны іспыт на разуменне. У практыкаванні 197 нам трэба не проста выбраць знак прыпынкі, а знайсці для кожнага сказа правільнае правіла. Гэта ўжо праверка на глыбіну ведаў. Вось такая задачка. Перад намі 3 сказы і 5 варыянтаў правіл. Трэба для кожнага сказа падабраць сваё адзінае правільнае тлумачэнне. Зноў жа, не спяшайцеся, падумайце, які сэнс нясе кожны сказ. Правільныя адказы такія. Першы сказ – гэта варыянт Б. Тут проста паслядоўнасць падзей, таму коска. Другі сказ – варыянт Г. Чым заняты дятлы? Яны шукаюць чарвякоў. Гэта раскрыццё зместу, таму двукроп'е. І трэці сказ – варыянт Д. Хацеў, але не хапіла адвагі. Гэта відавочнае супрацьпастаўленне, таму працяжнік. Выдатнае практыкаванне, каб усё канчаткова усвядоміць. Добре, з правіламі і практыкаваннямі разабраліся. А цяпер давайце паглядзім, як усе гэтыя веды працуюць у жывых змястоўных тэкстах. У тэкстах пра мову, пра яе душу і пра няпростае мастацтва перакладу. У гэтым практыкаванні мы аналізуем выказванні пра ролю мовы. Вось сказ «Мова – душа народа». Гэта, дарэчы, просты сказ, дзе працяжнік ставіцца паміж дзейнікам і выказнікам. А далей у тэксце мы сустракаем і больш складаныя канструкцыі. Задача тут не проста знайсці і прааналізаваць, але і паспрабаваць стварыць нешта сваё, а гэта ўжо вышэйшы пілатаж. А вось практыкаванне 202 – гэта ўжо творчае заданне. Трэба перакласці тэкст паўстовскага. І тут важна не проста перадаць сэнс, а захаваць аўтарскую інтанацыю. Паглядзіце, чалавек – дзікарь. Перакладчык захаваў гэты працяжнік, таму што ён перадае катэгарычнасць, рэзкасць думкі. Гэта яскравы прыклад таго, як пунктуацыя ўплывае на стыль. Ну што ж, мы прайшлі даволі вялікі шлях. Каб усе гэтыя веды не перамешаліся ў галаве, а склаліся ў выразную карціну, давайце звернемся да выніковай табліцы. Гэта, па сутнасці, канцэнтрат усяго, пра што мы сёння гаварылі. Вось яна, наша выніковая шпаргалка. Тут усё вельмі наглядна. Коска для спакойнага пералічэння. Кропка з коскай, калі часткі вельмі вялікія і самастойныя. Двукроп'е, калі ёсць прычына або тлумачэнне. І нарэшце наш герой працяжнік для кантрасту, выніку, умовы ці параўнання. Гэта галоўнае, што трэба запомніць. І напрыканцы хацелася б задаць пытанне. Навошта ўвогуле ўсё гэта ведаць? А ведаць гэта трэба не для адзнак. Гэта інструменты, якія робяць нашу мову багацейшай і выразнейшай. Правільна пастаўлены працяжнік можа дадаць драмы, двукроп'е заінтрыгаваць. Падумайце, як можна выкарыстоўваць гэтую моц, каб ваша маўленне стала больш жывым. Бо пунктуацыя – гэта і ёсць музыка тэксту. Дзякуй за ўвагу.